Колькі будзе 2+2? Толькі не спяшайцеся з адказам. Падумайце. Калі вы з Беларусі, то за слушны адказ вас могуць пасадзіць. Яшчэ 26 траўня лукашысцкая суддзя Аксана Зарычнюк выракла вядомага магілёўскага навукоўца прафесара Юрыя Бубнова да 2 гадоў калоніі агульнага рэжыму, прызнаўшы яго вінаватым у паклёпе на дыктатара. Яшчэ адно абвінавачванне ў абразе дыктатара знялі толькі з-за тэрміну даўніны. Паклёп паглядае на тым, што навуковец, прааналізаваўшы пазіцыі як прыхільнікаў перамен, гэтак і Ябацек, прыйшоў да высновы, што, цытую, беларусаў, якія пратэставалі ў 2020 годзе, задзіночыў не нейкі закулісны лялькавод альбо рэвалюцыянер-харызматык, а сам Александр Рыгорович Лукашенко. То бок прафесар сказаў і падмацаваў канкрэтнымі лічбамі тое, што і без таго ўсе ведаюць. У 2020 годзе беларусы масава выйшлі на вуліцы таму, што хацелі лепшага жыцця, таму што Лука ўсіх рэальна заябаў. На вуліцы супраць Лукі людзей вывеў Лука. Канешне ж, цікава было б пачытаць гэтую публікацыю, перадумовы беларускага пратэсту ў 2020 годзе, апублікаваную ў тым самым годзе ў альманаху «Маладзёжная галактыка», і за высновы, выкладзеныя ў якой Бубнова, уласна, і пасадзілі. Але ў электронным выглядзе артыкул недасяжны. Гэта ж як трэба было пастарацца, каб знайсці публікацыю? І наогул, а як пра яе лукашысты даведаліся? Можа, праз данос? Цікава, як бы адказаў на гэтае пытанне калега Юрыя Бубнова, дацэнт Ігар Пушкін, які сведчыў у судзе супраць прафесара Бубнова і распінаўся пра тое, што ён-то і сам асудзіў факт апублікавання гэтага артыкулу і што гэткага публікаваць было нельга. Ігар Александрович, ну вы ж гісторык, вы не згодныя з высновамі калегі Бубнова? Альбо таксама ведаеце, што людзей сапраўды задзіночыла непрыманне Лукашэнкі. Вось толькі гаварыць падобнае ўслых нельга. Дарэчы, Юры Бубнов ад свайго артыкулу не адмовіўся і сваёй віны не прызнаў. У апошнім слове асуджаны навуковец заявіў наступнае, цытую. «Я выконваў свой прафесійны абавязак сацыёлага. Сацыялогію часцяком асацыююць з люстэркам, а люстэрка павінна адлюстроўваць аб'ектыўную рэчаіснасць, а не скажаць яе. Як сацыёлог я заўжды намагаўся не перадузята адлюстроўваць тое, што адбываецца ў грамадстве. У гэтым артыкуле не маё меркаванне. Я не баюся выказаць уласнае меркаванне. Мяне абвінавачваюць у паклёпе, аднак у крымінальнай справе не агучана аніводнага факту выдумвання. Як той казаў, не наракай на люстэрка, калі нос крывы. Ды паглядзі ў воду, якога ты роду». Сябры, давайте разважаць і гаварыць праўду разам і разам ствараць крытычную масу адэкватных беларусаў. Подписывайтеся на канал, цісніце падабайку, дзяліцеся відэа з сябрамі, ну і пішыце каментары. Ці згодныя вы з высновамі Юрыя Бубнова? Хто ці што задзіночыла беларусаў у 2020 і вывела на вуліцы? Ну і па скрыпту. Вайна з непадкантрольнай сацыялогіяй, дамалёўванне патрэбных вынікаў галасавання і публічнае выхвалянне гэтым. Прыпіскі ў сабраным жыце, надоях малака і адвечныя танцы з бубнам вакол заклятых па 500. Вайну з лічбамі калгасны дыктатар вядзе ад самага пачатку свайго уладарання Беларусю. Хаця насамрэч яго сёння павінна цікавіць толькі адна, самая чаканая беларусамі за ўвесь час лукашызму лічба. Колькі гадоў турмы дыктатар атрымае за свае злачынствы.